І наш перформанс починається з того, що автор імітує епілептичний припадок. Гэта не пераканаўчая ідля. Давядзецца зрабіць яшчэ адзін дубль. Лепш. Ладно, падыдзе. Аўтар павольна падыходзіць да стола, лупцаваць сябе далонямі па шоках. Гэта сімвалізуе трагічную падзялёнасць чалавечай натуры. У перформансах іншых аўтараў той самы жэст сімвалізуе іншае. Выдатна, хопіць. Аўтар пачынае лізаць рэчыва, якое знаходзіцца перад ім на талерцы. Без сумневу, дадзены жэст утрымлівае крытыку грамадства спажывання. Аўтар бярэ другі злева аркуш паперы, злева, другі, запіквае сябе ў рот. Выдатна. Усе, можна спыніцца і выплюнуць. Дадзены жэст натуральна таксама сімвалізуе такі натуральны для чалавечай свядомасці працэс адтаржэння фальшывых сэнсаў. Усё, дастаткова. Сэнс думаецца зразумелы. Гэта дэманстрацыя абсурдовай механістычнасці. Бачым акт фаталізму, цалкам звыклы для ўсходнееўрапейскіх традыцый мастацтва перформансу. Мяркуючы па ўсім, аўтар выяўляе супраць містыфікацыі сучаснага мастацтва. На ўсялякі выпадак спешуся паведаміць, што знішчэнне мастацтва выдатна, хопіць. Аўтар намагаецца выклікаць у сябе прыступ ваднікаў. Дзякуй, вялікі, дзякуй. Мне падаецца, гэта дастаткова. Спадзяюся, вам спадабалася. А зараз нам застаецца толькі прыбраць смецце.